Не застаецца ў Баку ад важнай грамадска-палітычнай падзеі і ветэранская арганізацыя Гродзеншчыны. Актыўныя ўдзельнікі аб'яднання праводзяць сустрэчы па абмеркаванні новай рэдакцыі асноўнага закона краіны і ролі канстытуцыйнай рэформы. Усяго рады ветэранскай арганізацыі прынёмані аб'ядноўваюць больш чым 200 тысяч чалавек. Теперь наша главная задача, чтобы вот в этих встречах разъяснять положение вот этих дополнений и изменений в Конституцию и сделать так, чтобы наши ветераны приняли активное участие в референдуме и, соответственно, вот эти дополнения и изменения поддержали. Мы, ветераны, понимаем, что это очень важное событие для нашего государства, для страны. И вот эти изменения и дополнения, обновленная Конституция, это закладывает фундамент, соответственно, на будущее. Сустрэча, прысвечаная актуалізацыі артыкулаў Канстытуцыі, прайшла з пярвішкай ветэранскай арганізацыі аднаго з гродзенскіх прадпрыемстваў. Удзельнікі засяродзілі ўвагу на тым, што іх актывісты праяўляюць ініцыятыву на ўсіх этапах падрыхтоўкі да рэферэндуму. Апроч таго, па ініцыятыве абласнога савета ветэранаў прапанова аб змяненні фармуліроўкі артыкула нумар 4 трапіла на разгляд канстытуцыйнай камісіі. У рамках сустрэч паважаныя гродзенцы выказваюцца наконт важнасці ўдзелу ў рэферэндуме. На референдум я еду с удовольствием голосовать, потому что те изменения, которые предложили, я почитал и посмотрел. На самом деле, согласиться можно практически по всем статьям. Жизнь на месте не стоит, она идет вперед. Изменения, они назрели, они нужны, и нужно обязательно всем голосовать.